Прывітанне ўсім. Прайшло ўжо нямала часу. Я ведаю, што некаторыя з вас маглі пачаць турбавацца, куды я знік. Праўда ў тым, што мне было цяжка асэнсаваць дзённікі майго бацькі, бо я зрабіў тое, што, магчыма, не павінен быў. Я прачытаў наперад. Я зраблю ўсё магчымае, каб перапісаць яго нататкі, хоць і ведаю, што будзе цяжка перажыць падзеі, якія ён апісвае. Ну, пачнем. Пасля маёй няўдачы ў крадзежу начной газеты з ганку суседа, я вырашыў часова спыніць спробы ўмешвацца ў справы газеты. Мне падалося, што яна неяк ведала мяне, ведала, што я раней спрабаваў яе спыніць і цяпер стараецца трымацца ад мяне далей. Мая адзіная магчымасць цяпер працягваць чытаць і шукаць падказкі ў дзённіку майго бацькі, якія маглі б дапамагчы мне лепш зразумець газету і, магчыма, знайсці спосаб яе спыніць. Вось наступны запіс майго бацькі.